Важный день проводится другой год запар. Было неяк вырашено на сустрэчы маладых лідараў, што ўступленне ў баш праходзіць неяк незаўважна. Вось, і таму вырашылі, што нешта трэба нейкі такі дзень, які мы збіраем усіх нашых новых сябраў арганізацыі, якія ўступілі на працягу года, і давесці ім пра тое, што за арганізацыя, в якую яны ўступаюць, якія магчымасці ў нас ёсць, у якім накірунку мы рухаемся, якія ёсць прынцыповыя рэчы ў арганізацыі, вось, якія вельмі важныя і для нашых сябраў, і для самой арганізацыі. З нагоды гэтага мы вырашылі, што будзе менавіта ў лютым будзем праводзіць такі важны дзень, на які будзем запрашаць новых сябраў арганізацыі, ну і распавядаць ім вось пра гэтыя рэчы. У асноўным гэта тыя накірункі, па якіх дзейнічае баш. Кожны накірунак у бажы ўзначальвае нейкая асоба, якая працуе ці ў офісе, ці з'яўляецца адным з кіраўнікоў бажу. Вось, мы распавядаем пра гэтыя накірункі дзейнасці, пра тыя магчымасці, якія ёсць у новых сябраў арганізацыі паўдзельнічаць у гэтай дзейнасці. Вось, мы распавядаем пра нашы сервісы, пра тое, што якія паслугі мы аказваем для сябраў арганізацыі. Таксама распавядаем ім пра тое, дзе ў якім месцы яны могуць прыкласці свае таленты. Ну, пра баж я ведаў вельмі даўно, але ж не ўступаў, не ведаю, чаму не ўступаў. Магчыма, таму што ў Пінску не вельмі актыўна гэтая суполка там мясцовая. Ну, так сталася, што пачаў займацца журналістыкай тут у Беларусі, у Пінску. Такого збольшого як фрилансер. І просто запропонував мені там один сябра уступити. Така нагода була. Ні, ну я думаю, що це вельми важливо, тому що така повинна бути журналістська солідарність, коли сам по собі це не тое. Цікаво, я ось приїхав з сином, і, ну, може бути, отримається з нього якийсь журналіст. Може не нейкий, може не моцний. Так, у 2010 году я вступила, записали мене в команду журналіста. При газете «Инфокурьер». Вот. Ваша меня, можно сказать, подтолкнула Татьяна Гусева. Это моя первая учительница, которой я очень благодарна. Ну, она сделала для меня многое, чтобы я что-то нашла себя. Ну, в общем, навела меня на этот путь. Нет, во-первых, это какое-то образование, ну, то есть какие-то знания. Во-вторых, это новые друзья, коллеги, что немаловажно. Вот это практика, опыт старших коллег. Это всегда здорово, просто перенять и идти по их стопам.